Добрый дзень усім добрым людзям. Прыехаў вось на працу ў Еўропу, і першае, з чаго гэта пачынаюцца мае працоўныя дні, гэта з працоўнага адзення. І ў мяне ёсць чым параўнаць. Вось гэта кантора, стармантаж такія рэчы выдае сваім супрацоўнікам. Зараз мы паглядзім больш падрабязна. На будоўлях Еўропы кожны працоўны абутак ён павінны быць згодна праекта такі ці такі. Вось гэта для працы ў цяжкіх умовах. Ён тут шмат усяго, напрыклад, тут вельмі добрыя носки, і прычым яны не металічныя, каб не рабіць ніякіх памех на электраабсталяванне. Падэшва, якая не скальзіць ні па керамікі, ні па сталі, ні па чым. І нават можна вытрымаць 300 градусаў стаяць на такой гарачыні. Ну не ўвесь час стаяць, там, зразумела, некалькі хвілін яно ўсё вытрымае. Зразумела, там артапедыя якасная. Ну і ўсё гэта сведчыць класу. Вось, дзе наш гэты клас? С3 павінны быць. Вось наш клас С3. Гэта па абутку. Ну такія яны, і дарэчы, яны не важкія. Нармалёвы абутак, як быццам бы зімовыя боцікі. Вось такі прыгожы. Італьянскі. Так, гэта абутак. Зараз вернемся да адзення. Вось такая ахоўная куртка альбо блуза па-польску. Такіх я ніколі нават руках не трымаў і ў нашых крамах не бачу. Робяць іх у Польшчы, польская кантора. Seven Kings для каралёў, тых, хто працуе. Чым яна адметная, тое, што яго шмат вось гэтых адражаючых палосачак, якія бачныя і ў цемнаце, і ў святле. Па-другое, што ў нас сшыта з розных матэрыялаў. Ёсць такія эластычныя, каркасныя, дзе ўсё яно аж цягнецца, так, было ёмка працаваць. Устаўкі. У сярэдзіне таксама такое ўсё прыемнае на вобмацак і зносастойкая. Спіна, вось яна адна такая, каб дыхала паветрам, спіна. Паглядзіце, якія кішэні тут у сярэдзіне у працоўнай куртцы. Ну тут для мабільнага тэлефона, а вось тут недзе ёсць кішэня, вось вялізная такая. Тут каб паперы класці і штосьці іншае, каротенькі такі маленькі каўнерчык у яе. І яшчэ тут, што такое цікавага, адметнага, прышыты два карманы для алоўкаў альбо для ручак збоку, каб можна было не займалі яны. Ну і добра, што рукавы не на гузіках, а вось на гэтых ліпучках могуць так шчыльна закрыць. І таксама вось тут, бачыце, яшчэ мала таго, што яно эластычнае, а яшчэ ёсць розныя такія пацягухі, як уціснуць пасы, каб уже шчыльна прыціснула. Вось такая. І каштуе яна, дарэчы, дастаткова шмат, гэта куртка. Вось такая якасная. І ззаду. Вось выдалі за адзін дзянёчак. Вось так адрозніваецца матэрыял, каб быў там, дзе больш працуеш, трэцца, каб ён быў больш зносастойкі. Ну і ўсюды цябе бачна уначы. Вось, гэта што тычыцца гэтай ахоўнай блузы. Ну і самае галоўнае, гэта працоўныя штаны, альбо па-польску сподні до паса з рамнём. Сапраўды, тут ёсць адразу ідзе свой пояс з металічнай такой прашкай. Вось ён такі, з усмешкай нават. Ну і тут тое самае, кішэняў. Прычым, што адметна, вось гэтай кішэні, калі цябе не хапае там усякага асартыменту, ты іх прышчапіў і можаш тут вось раз, два, по дзве дадатковыя кішэні. Нешта можна сюды ўставіць, павесіць. А калі табе не трэба, займаюць, іх проста можна ашпіліць. Тут ёсць заклёпкі, ўбраў і вось адчыніў. І можна і працаваць і без кішэняў тады. Калі ласка, тут ёсць іншыя кішэні. І там такі матэрыял таксама якасны, які будзе доўга насіцца. Ён такі больш пластыка дадано, каб яны былі зносастойкімі. Вось такія бручкі. І таксама тут у нас бляшчыць. Тут у нас лейба каралеўская.
да, і ззаду. Прычым, бачыце, одна кішэнь, якая замыкаецца, а одна кішэнь проста. Вось так капіталісты клапацяцца аб сваёй працоўнай сіле, каб чалавек працаваў максімальна якасна і ў той жа час быў ахован ад розных непрыемнасцей. Ну і добра. Всім всяго добрага.